Вас вітає служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Гатовы прыйсці на дапамогу. Іван Крупко выказаў спачуванне і словы падтрымкі Александру Багамазу ў сувязі з ракетным ударам па Бранску. Лідар года добраўпарадкавання. Гомельшчына прызнана лепшай па выніках агляду конкурсу. Шанс на новую якасць жыцця. У Мазыры пачалі ўстанаўліваць кардыастымулятары. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко ў тэлефоннай размове з губернатарам Бранскай вобласці Александрам Багамазам выказаў спачуванне сем'ям загінуўшых у сувязі з ракетным ударам па Бранску. Кіраўнік рэгіёна накіраваў расійскаму калегу словы падтрымкі. Жыхары Гомельскай вобласці сочаць за падзеямі на Браншчыне. Навіны аб трагедыі вострым болем адклікаюцца ў нашых сэрцах. Ад жыхароў рэгіёна і сябе асабіста выказваю шчырае спачуванне родным, блізкім, сем'ям, у якія прыйшло гора. Мы смуткуем разам з вамі. Пацярпелым жадаем скарэйшага ачуньвання. Гатовыя аказаць любую неабходную дапамогу. Узброеныя сілы Украіны 10 сакавіка выпусцілі па Бранску 7 ракет «Шторм Шэдоу». Паводле апошніх звестак, у выніку ракетнай атакі загінулі 6 чалавек, яшчэ 42 атрымалі раненні. Шпіталізацыя спатрэбілася 29 людзям. Пажарныя разлікі сёння раніцай завяршылі работы па ліквідацыі ўзгарання, якое ўзнікла ў выніку ўдару. 11 сакавіка ў рэгіёне аб'яўлены днём жалобы па ахвярах украінскага ракетнага абстрэлу. Следчы Камітэт Расіі ўзбудзіў справу аб тэракце. На дадзены момант усе пацыенты, якія праходзяць лячэнне ў стацыянарах Бранскай вобласці, знаходзяцца ў стабільным стане. Жыццю пацыентаў нічога не пагражае. Губернатор Александр Багамаз наведаў пацярпелых у бальніцы. Находился в цеху на заводе «Кремний». Во вторую смену работал. Зазвучала тревога. Мы все в бомбоубежище пошли. Я чуть задержался, буквально там, может, на минуту, даже, наверное, меньше. И выходить, халат снимал. И в этот момент прилет. Где-то очень рядом, не знаю где, но там много мелких помещений, их там разорвало все. И осколком мне прилетело по голове. И на остановке услышал, как полетели ракеты на Кремний. И типа того хотел этот самый, и как раз в этот момент прилетает еще одна прямо на дорогу, загорелась машина, там люди, стекла полетели. И меня, видно, остановка это немножко спасла с деревом на полтиннике на самом, в сторону автовокзала, если ехать. Меня откинуло туда, к магазину. У аказанні дапамогі ўдзельнічалі 25 брыгад хуткай дапамогі, у тым ліку спецыялізаваная брыгада медыцыны катастроф. Гомельская вобласць прызнана лепшай па выніках года добраўпарадкавання ў Беларусі. Адпаведную пастанову падпісаў прэм'ер-міністр Александр Турчын. Сярод раёнаў лепшым прызнаны Калінкавіцкі. У катэгорыі гарадоў і пасёлкаў з насельніцтвам да 10 тысяч жыхароў гарадскі пасёлак Акцябрскі. А сярод сельскіх населеных пунктаў адзначаны аграгарадок Кароцькі Кармянскага раёна. Сакрэтам поспеху пацікавілася наша здымачная група. Добраўпарадкаванне ў Кароцьках – гэта не проста праца камунальных службаў, а грамадская справа. Сёння тут пражываюць больш за 380 чалавек, і кожны ўносіць свой уклад у аблічча роднага краю. Галоўным натхняльнікам і арганізатарам мясцовых ініцыятыў ужо чвэрць стагоддзя выступае Валянціна Мельнікава. Старэйшына аграгарадка упэўнена, парадак пачынаецца з уласнага двара і неабыякавага стаўлення. Мы развешиваем записки, что уважаемые жители, просьба такого-то числа в такое-то время выйти помочь в уборке территории, например, или какой-то другой работы по просьбе сельисполкома. И люди откликаются. За мінулы год у аграгарадку адбыліся маштабныя інфраструктурныя змены. Праз Кароцькі пралягае дарога, якая злучае суседнія пасёлкі. Тут абнавілі асфальтавае пакрыццё. Асаблівую ўвагу надалі бяспецы і камфорту ў цёмны час сутак. Уздоўж цэнтральнай вуліцы усталявалі больш за 100 сучасных энергазберагальных свяцільняў. Детские игровые площадки были установлены рядышком с памятником, с Домом культуры, так как это место находится в центре. Для удобства отдыха пожилых граждан, живущих в данном агрогородке, были установлены скамейки, урны. Плюс было
Высажено много зеленых насаждений, то есть площадка. Были демонтированы старые клумбы и высажены новые. Цэнтрам жыцця па праве лічыцца мясцовая школа, дзе навучаецца каля 70 дзяцей. Нядаўна тут капітальна адрамантавалі спартзалу, але ганарацца ва ўстанове не толькі рамонтам. Школа мае статус зялёнай. У профільных агракласах навучаюць агародніцтву. Для вучняў праводзяць экскурсіі на сельскагаспадарчыя прадпрыемствы. Гэта задзел на будучыню, бо пасля навучання маладыя спецыялісты вяртаюцца працаваць у родны раён. Здесь, грубо говоря, сделали площадку для получения практических навыков, то есть чтобы не на бумаге это все было. Дети тут работают, выращивают. Основные у нас культуры – это в теплице мы выращиваем томаты, перцы, зелень. Там мы раньше выращивали капусту, чеснок, лук, но отошли от этого, сейчас посадили лаванду, малину. На дасягнутым у Кароцьках спыняцца не плануюць. У найбліжэйшых планах устаноўка вяровачнага гарадка ў парку. Перамога ў рэспубліканскім аглядзе стала для вяскоўцаў магутным стымулам рухацца далей і рабіць сваю малую радзіму яшчэ прыгажэйшай. Вікторыя Шахварастава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Зіма пакінула пасля сябе непрыемныя наступствы, у тым ліку і на дарогах рэспубліканскага значэння. На трасе М8 вядуцца работы па ямачным рамонце. Найважнейшая аўтамабільная дарога злучае мяжу Расійскай Федэрацыі, Віцебск, Гомель, мяжу Украіны. З пачатку 2026-га пройдзена больш як 1000 квадратных метраў. Штодня задзейнічаны 2 брыгады рабочых. Работаем в штатном режиме, работа для нас понятна. Работаем без всяких форс-мажоров. Работы эти будут продолжены. С наступлением более теплого периода будем работать с горячими асфальтобетонными смесями. Завяршыць ямачны рамонт тут плануюць да 1 мая. Шанс на новае жыццё. У Мазырскім кардыялагічным цэнтры правялі першыя аперацыі па ўстаноўцы кардыёстымулятараў. Гэта адзін з самых запатрабаваных відаў аператыўнага ўмяшання ў пацыентаў з праблемамі сэрца. Раней за такой дапамогай мазыране ездзілі ў Гомель ці Мінск. Операция производится под местной анестезией, то есть пациент в сознании, мы с ним общаемся, просим его там вдохнуть и выдохнуть, когда нам нужно. Это не полостная операция, разрез кожи подкожной клетчатки, далее пункция подключичной вены, чаще это левая подключичная, заводятся проводники, по проводникам заводятся интродюсеры, ну и по интродюсерам заводятся электроды, которые будут стимулировать в дальнейшем сердце. С помощью специальных винтов вкручивается туда, куда нам надо, далее подключается кардиостимулятор, программируется, проверяется. Если все хорошо, то формируется ложе, кардиостимулятор устанавливается в это ложе и зашивается рана. З'яўленне ў арсенале такіх аперацый вялікі крок наперад як для медыцынскай супольнасці горада, так і для пацыентаў. Кардыёстымулятар вяртае сэрца да натуральнага рытму. В первую очередь эти кардиостимуляторы придуманы для того, чтобы пациентам с редким пульсом и потерями сознаниями предупредить данное состояние и в последующем не повторялись эти приступы потери сознания. Возраст здесь не является определяющим. Может быть и в 20 лет, и в 90 лет устанавливаться. Все устанавливается по показаниям. Если у человека есть и в 20-летнем возрасте такие нарушения ритма, которые приводят к потере сознания, то ставится и в 20 лет. После имплантации пациентов наблюдаем в течение 3-5 дней. Потом, если нет никаких осложнений, все хорошо, отпускаем на амбулаторный режим для дальнейшего наблюдения у врача-кардиолога в поликлинике. Імплантацыя кардыёстымулятараў праводзіцца за кошт бюджэтных сродкаў. З пачатку сакавіка ўжо адбыліся 5 такіх аперацый. Усе пацыенты выпісаныя дадому. Ён быў прыкладам мужнасці, стойкасці і неверагоднага аптымізму. На 101-м годзе жыцця памёр ветэран Вялікай айчыннай вайны Мікалай Каспяровіч. Калі пачалася вайна, яму было 15. Маці загінула, і разам з бацькам ён з'ехаў у эвакуацыю ў Ашхабад. У 1943 годзе хлопец звярнуўся ў ваенкамат з просьбай адправіць яго на фронт. Мікалай Каспяровіч служыў у артылерыі, тройчы быў паранены. З'яўляўся кавалерам ордэна славы 3-й ступені і ордэна айчыннай вайны 1-й ступені. Быў узнагароджаны медалямі за адвагу, за вызваленне Варшавы, за перамогу над Германіяй. У пасляваенныя гады працаваў
працаваў у прамысловасці і прымаў актыўны ўдзел у мастацкай самадзейнасці. Сустракаўся з моладдзю, дзяліўся ўспамінамі. Быў адкрытым, добразычлівым, шчырым. У студзені Мікалай Каспяровіч адзначыў 100-гадовы юбілей. Тэлерадыёкампанія «Гомель» выказвае спачуванне родным і блізкім ветэранам. Патрыятызм, развіццё турыстычнага патэнцыялу і мерапрыемству «Год беларускай жанчыны». У Гомелі прайшоў 4-ты пленум абласнога прафсаюза працаўнікоў культуры, інфармацыі, спорту і турызму. Да абмеркавання важных тэм падышлі крэатыўна. Замест сухіх справаздач, патрыятычны маршрут і разгляд культурнага коду рэгіёна. У вандроўку па абласным цэнтры з акцэнтам на задачах профільнага прафсаюза адправілася наша здымачная група. Обноўленая плошча паўстання як цэнтр памяці дае старт важным патрыятычным мерапрыемствам. Галіновы прафсаюз культуры, інфармацыі, спорту і турызму падышоў да яго з асаблівым сімвалізмам. Ускладанне кветак, заклік аддаць даніну пашаны, гераізму больш чым 240 тысяч беларускіх жанчын, чые імёны упісаны ў летапіс перамогі. История начинается сегодня с того момента, когда руки помощи сегодня из-под земли пытаются донести до нас историю. И второй момент, который сегодня касается нашей жизни, это связано с нашей малой родиной. Мы должны ценить нашу родину, мы должны ее любить, мы должны ее чувствовать. И мы сегодня людям, которые приехали с наших регионов, покажем нашу столицу, столицу нашей Гомельщины. Новы погляд на абласны цэнтр не турыстычная паездка, а магчымасць зірнуць глыбей і ўбачыць патэнцыял для стварэння унікальных маршрутаў для супрацоўнікаў галіны. Экскурс, які раскажа аб дасягненнях і раскрывае новыя магчымасці Гомеля. Это было очень познавательно, интересно, потому что каждый раз, когда посещаю любые областные центры и также другие города, то мы не задумываемся о том, что как жили раньше. Сейчас это очень важно знать. Профсоюз работников культуры проводит различные экскурсии как по территории города Жлобина, так и по другим областным центрам. 2026 год беларускай жанчыны ускладвае на прафсаюз працаўнікоў культуры, інфармацыі, спорту і турызму асаблівую адказнасць. Летась абласная галідомая арганізацыя спрацавала з плюсам, але рэзервовыя сілы ёсць. Зараз увагу накіроўваюць на рэалізацыю тэматычных мерапрыемстваў, прысвечаных галоўнаму сімвалу гэтага года. Наша задача – защита человека труда. Мы успешно с ней справляемся. И самое главное – дойти до каждого коллектива, чтобы человек с удовольствием шел на работу, с удовольствием возвращался, у всех было хорошее настроение. Это связано и с производительностью труда. Гомельская абласная арганізацыя беларускага прафсаюза работнікаў культуры, інфармацыі, спорту і турызму аб'ядноўвае амаль 16,5 тысяч членаў прафсаюза і звыш 300 первічных арганізацый. З мэтай стымулявання актывістаў з ліку навучэнскай моладзі абласны камітэт прафсаюза штогод прызначае імянныя стыпендыі. Іх у 2025 атрымалі 4 актыўныя навучэнцы. Тацяна Піменёнкова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». І ў агонь, і ў ваду. У Гомелі праходзіць чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па пажарна-выратавальным спорце ў памяшканні. За званне лепшых у краіне на працягу 4 дзён змагаюцца 8 жаночых і 8 мужчынскіх каманд. Гэта прадстаўнікі абласных і мінскага гарадскога ўпраўлення МНС, а таксама універсітэта грамадзянскай абароны МНС. Усяго больш за 170 спартсменаў будуць вызначаць мацнейшых у пад'ёме па штурмавой лесвіцы на паверхі вучэбнай вежы, пераадолення 100-метровой полосы с перешкодами и удвоеборье. Подготовка шла не очень сложно, все в пределах. Как хотел подготовиться, вот так вот и подготовился. Результатом я сегодня доволен. Мне нравится. Пробежал довольно неплохо, не на свои, конечно, секунды, которые рассчитывал, но для зачета команды пойдет. К следующим соревнованиям хотел бы обратить внимание на свой старт и преодоление забора. И, в принципе, на всю дистанцию и немножко подготовиться физически, и морально. Спаборніцтвы – важны этап падрыхтоўкі спортсменаў зборных команд да чэмпіянатаў свету по пожарно-выратавальным спорте. Результаты растут, ребята стараются, конечно же, смена поколений присутствует. Но на сегодняшний день у нас устоялась сборная.
Есть ребята, которые стабильно показывают высокие результаты, это наши лидеры. И молодежь на них смотрит, подтягивается. И сегодня этот вид доказывает. Сегодня у нас преодоление 100-метровой полосы с препятствиями. Ребята бегут не только по земле, как вы видите, да, преодолевают препятствия и параллельно делают очень много технических элементов. Поэтому ребята все подготовлены. Я думаю, высокие секунды будут в финале, на это посмотрим. Вынікі будуць вядомыя ў апошні дзень дысцыплін 13 сакавіка. І аб спорце. Хакейны клуб «Гомель», дзякуючы перамозе над Брэстам у серыі плэй-ін, забраў апошнюю пуцёўку ў плэй-офф. Як праходзіць падрыхтоўка да самага адказнага этапу чэмпіянату? З падрабязнасцямі Уладзіслава Галабокіна. Хоккейный сезон для Гомеля працягваецца. Две напружаныя гульні з Брэстам дазволілі рысям заскочыць у апошні вагон плэй-офф. Але на гэтым цяжкасці не сканчаюцца. Наперадзе не менш цікавы супернік «Шахцёр». З камандай з Салігорска гамельчане ў гэтым сезоне сустракаліся 5 разоў. Першы раз у паўфінале Кубка Сале, дзе «Шахцёр» закінуў 7 безадказных шайбаў. У рэгулярным чэмпіянаце Гомелю атрымалася ўзяць верх толькі ў адной гульні. У снежні паміж камандамі адбыўся абмен. З Гомеля ў Салігорск адправіўся абаронец Михаил Ковалёў, у зваротным кірунку Даніил Ліпскі, які адразу упісаўся ў першае звяно. Очень приятно попасть в такую команду, хорошая организация, классные пацаны, классные болельщики, хорошая атмосфера на матчах. Со многими ребятами до этого был знаком, хочется выиграть и все. Неважно, какая команда, какой соперник. Каждый будет разбирать игру соперника и отталкиваться от своей игры. Каманда змяніла некалькі варатароў, пакуль выбар не паў на Константина Кузмаула. Гэты сезон хакеіст пачынаў у жлобінскім металургу, за які правёў 4 матчы у Кубку Сале і 1 паядынак у рэгулярным чэмпіянаце. Дарэчы, у серыі з Брэстам у апошнім матчы не прапусціў у свае вароты ні адной шайбы. Я бы не сказал, что как-то особенно так же готовимся, как и к любым играм. Тут нет такого, что мы готовимся там на сколько-то игр, мы готовимся к следующей игре. А как именно? Да как же, так же, как и обычно. Что в сезоне желание победить, что в плей-ин желание победить, что в плей-офф желание победить. Сезон для Гомеля выйшаў няпростым. Гэта і змена галоўнага трэнера і пападанне ў плэй-офф упершыню ў гісторыі праз зону плэй-ин. Нягледзячы на гэта, камандны дух на вышыні і калектыў гатовы да будучых выклікаў. Все хорошо, подготовка проходит плодотворно, как бы выполняем свой план. То, что запланировано, все делаем. Было время восстановиться. Хорошо, что плей-ин прошел с 2 игр. Меньше затратили энергии. То, что касается соперника, «Шахтер» хорошая, молодая, быстрая команда, которая любит играть в атаку. Я думаю, мы подготовимся и удивим соперника. Першы матч чвэрцьфіналу адбудзецца ўжо ў гэтую суботу ў Салігорску. Серыя пройдзе да 4 перамог адной з каманд. Максімальная колькасць матчаў 7. У гэты ж дзень стартуе і серыя жлобінскага металурга супраць Віцебска. Уладзіслава Галабокіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Судебные эксперты из Гомеля помогли вычислить вора по окурку. Осенью прошлого года в Будо-Кошелевском районе произошла серия дачных краж. Неизвестный проникал в законсервированные на зиму дома, чтобы разжиться продуктами и спиртными напитками. В одном из домов был обнаружен окурок. Цены для следствия объекта изъяли и направили в управление Государственного комитета судебных экспертиз по Гомельской области. В ходе проведения судебной биолого-генетической экспертизы на окурке установили генотип неизвестного мужчины, пригодный для генетической идентификации. Выявленный генотип поставили в базу данных ДНК. В январе текущего года он совпал с генотипом, выделенным из букального эпителия мужчины, которого задержали правоохранители по подозрению в совершении серии краж. Возбуждено уголовное дело. Лжезамена счетчиков обошлась жителю Житковического района в 14 тысяч рублей. Мужчине позвонил якобы представитель водоканала и сообщил, что необходимо произвести плановую замену счетчиков. Для этого сельчанин сообщил собеседнику пришедший на его номер СМС-код. Спустя время с потерпевшим связался якобы сотрудник финансовой милиции, рассказав, что на его имя был оформлен кредит. Чтобы сохранить свои денежные средства, их нужно задекларировать, переведя на безопасный счет. Таким образом, мужчина лишился всех своих сбережений. По данному факту возбуждено уголовное дело.
В Житковичском районе в агрогородке Белев горел жилой дом. При проведении разведки спасатели обнаружили погибшего пенсионера. В результате пожара уничтожена хозяйственная постройка и кровля дома. Повреждено потолочное перекрытие, стены и имущество в доме. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в постели. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. В Светлогорском районе также зарегистрирован пожар в городском поселке Паричи. Огонь охватил жилой дом. В результате поврежден 1 квадратный метр подвесного потолка в веранде. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил монтажа и устройства электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Роман Свириденко завоевал золото и серебро зимней паралимпиады. Сначала белорус отличился в спринте. В квалификации спортсмен показал только 12-й результат среди 30 участников и занял последнее проходное место в следующую стадию. Но далее одержал победу в полуфинале и также финишировал первым в решающем старте. А позже Свириденко завоевал еще одну медаль. В лыжной гонке на 10 километров он показал второе время и записал в свой актив серебро зимних игр. Дарья Федькович замкнула десятку в гонке с раздельного старта на 10 километров классикой на Паралимпиаде. Белоруска преодолела дистанцию за 40 минут 20,6 секунды. К слову, 4 года назад на чемпионате мира Федькович была в этом виде программы 9-й. 4 футболиста Гомеля попали в расширенный список сборной Беларуси Ю-21 перед матчами квалификации чемпионата Европы 2027. Это вратарь Артем Каратай, защитник Георгий Кукушкин, полузащитник Вадим Мартинкевич и нападающий Тимофей Симоненко. Окончательный список футболистов определится позднее. Арина Соболенко выиграла 3-й матч на турнире ВТА-1000 в американском Индиан Уэлсе. В поединке 1/8 финала лидер мирового рейтинга победила японскую теннисистку Наоми Осаку 6-2, 6-4. До этого Соболенко обыграла японку Хинеме Сакацуме и румынку Жаклин Кристиан. Борец Магомедхан Магомедханов принес белорусской команде первую медаль чемпионата Европы среди спортсменов не старше 23 лет в Сербии. Белорус поднялся на высшую ступень пьедестала по итогам турнира весе до 65 килограммов. В решающем поединке Магомедханов уступал своему сопернику, но переломил ход схватки и забрал золото. Белорусские батутисты выступят на этапе Кубка мира в Нидерландах 12-13 марта. Всего за награды поборются 175 спортсменов из 25 стран. Беларусь на турнире представят Иван Литвинович, Андрей Буйлов, Станислав Яскевич, Себастьян Станкевич, Виолетта Бордиловская, Яна Лебедева, Злата Миняхметова и Лейла Алиева. Медали будут разыграны в индивидуальных, синхронных и смешанных синхронных прыжках. Турнир по спортивной акробатике в Могилеве собрал лучших атлетов из Беларуси и России. Всего более 200 участников. В программе соревнования выполнение 3 упражнений «Борьба за награды» продолжится по 13 марта.